Вітаю усіх, хто сочыць за прыгодамі гаваруна. Перад вашымі вачыма яго падворак. І сёння ён запрасіў нас да сябе ў госці. Прывітанне, гаварун! Ты гатовы нас пазнаёміць са сваімі свойскімі жывёламі? Тады давайце пачынаць. Цікава, якая жывёла будзе першай? Гэта карова, якая прыгожая. Кароўка гаворыць «му». Гэта яна так вітаецца з вамі. Дзеткі, а вы ведаеце, што за карысны прадукт дае карова? Так, малако. А з малака можна атрымаць масла, тварог, смятану, сыр, ды шмат усяго іншага. Дзякуй табе, кароўка, за смачныя прадукты. Вой, што гэта за гук? Ці здагадваецеся вы, хто так гаворыць? Правільна, авечка. Прывітанне! Гаварун зрабіў гэта для таго, каб чуць авечку, калі яна раптам заблудзіць і згубіцца. А ці ведалі вы, што з шэрсці авечак і баранчыкаў робяць шмат прыгожых і карысных рэчаў? Адзежу, коўдры, дываночкі і нават упрыгожанні. А вы зналі, што ў сельскай мясцовасці ёсць жывы будзільнік? І гэта пеўнік, які важны і статны. Ён гаворыць кукарэку і будзіць усіх, як толькі пачынае світаць. Гаварун, запрасі сябровак пеўня. А гэта курачкі. Яны нясуць яечкі, а мы з вамі потым купляем іх у краме і выкарыстоўваем у розных стравах. Дзякуй вам, курачкі. Гаварун, а хто дапамагае табе араць і баранаваць зямлю? Вось гэта сапраўдны прыгажун. Гэта конь, і ён гаворыць і га-га. У сельскім жыцці конь аблягчае працу гаспадарам. Ён тут асноўны памочнік. Гэта мяўкае кот. Напэўна, ён галодны. А што любяць коцікі? Так, малако. Добра, што ў гаваруна ёсць карова. Хто будзе наступным? Свінка з маленькімі парасяткамі. Свінка гаворыць «рох-рох». Адно парасятка заблудзіла. Не хвалюйся, бяжы да мамы. Дзеткі, а вы ведаеце казку пра трох парсючкоў, якіх ледзь не з'еў воўк? Таму свойскім жывёлам трэба быць вельмі асцярожнымі. Вогці, гэта ж воўк! Мы толькі пра яго ўспаміналі. Гаварун, хто ж уратуе жывёл? Які цудоўны ў цябе сабачка! З такім смелым ахоўнікам вам няма чаго баяцца. Дзеткі, а давайце на развітанне паўторым назвы жывёл, з якімі мы пазнаёміліся. Конь, ён гаворыць і га-га. Карова, яна гаворыць му. Авечка, яна гаворыць «бэ». Певень, ён гаворыць «кукарэку». Курачкі, яны гаворыць «ко-ко-ко». Кот, ён гаворыць «мяу». Свінка, яна гаворыць «рох-рох». Сабачка, ён гаворыць «гау-гау». Малайчынкі, дзякуй табе, гаварун, за запрашэнне. Мы з дзеткамі цікава прабавілі час. Ты сапраўдны гаспадар. Спадзяюся на скорую сустрэчу. Бывайце! Подпішіся на канал!